Першае пытанне, як і заўсёды, запытаюся ў вас, што вы думаеце адносна вызвалення палітвязняў, у тым ліку вось гэтага апошняга спосабу вызвалення, так што больш за 230 чалавек пакінулі ў Беларусі і там 15 выехалі. Гэта было чакана для вас? Так, мы размаўлялі з вами вось да гэтага на гэтую тэму, і ўсё зараз ідзе па тым трэку, які намеціўся ў перамовах паміж Дональдам Трампам і Александром Лукашенко. Мы бачым, што кожныя 3 месяцы плюс-мінус адбываюцца вызваленні палітвязняў, і з кожным разам іх колькасць павялічваецца. В прошлай нашай размове я выказаў думку, што магчыма гэта будзе 1000 палітвязняў, але мы бачым, што Лукашенко решил пакуль што трымаць некаторую іх частку і не выпускаюць зараз усіх. Але мы видим, што перамовы не стаяць на адным месцы і яны ідуць далей, адбываецца развіццё, і з кожным разам усё больш палітвязняў вызваляюць і умовы робяцца ўсё лепшыя. Калі у першую вось в эту хвалю, якая адбывалася летом 2025 года, там было вельмі жорсткае абыходжанне, іх усіх дэпартавалі, ну і там шмат чаго іншага было. Калі казаць пра нас, таксама нас дэпартавалі, таму што там і людзі былі такія, што гэта актывісты, журналісты, палітыкі і гэтак далей вядомыя, таму Лукашенко палохаецца, каб гэтыя людзі не зрабілі штосьці ў Беларусі. Але зараз мы бачым, што перамовы ішлі, і Коул давіў на тое, каб націскаў на Лукашэнку, каб людзі малі магчымасць заставацца ў Беларусі, калі яны гэтага жадаюць. Ім зрабілі гэта. Як кажуць, што з 250 палітвязняў 235 засталіся ў Беларусі. Так, іх умовы знаходжання нельга назваць вольнымі, таму што там і розныя нагляды, ось гэтыя, што там у іх ёсць, і экстрэмісцкія спісы ніхто не адмяняў, але людзі знаходзяцца там, і яны ўсё ж на волі. Чакайце, задам пытанне. А як думаеце, ці ёсць нейкая дынаміка ў гэтых вызваленнях, як вы казалі, што кожны раз павялічваецца іх колькасць, ці можна назваць пазітыўная дынаміка, якраз што людзям далі магчымасць у Беларусі заставацца? Ну так, безумоўна, мы бачым, што ў першую хвалю гэта было 14, потым 52, потым 123, а зараз 250 вязняў. Кожны раз павялічваецца іх колькасць, і зараз, калі казаць пра тое, што можа адбывацца далей, то мы можам побачыць ужо вось гэтым раундзе можа быць і 500 палітвязняў, і, мабыць, і больш, магчыма, і усе, хто зараз лічыцца ў гэтых спісах палітвязняў афіцыйных, таму што калі паглядзець вось на тыя чуткі, якія пранікаюць наконт гэтых перамоваў, то кажуць, што Коул не толькі давіць на вызваленне ўсіх палітвязняў і тое, каб яны малі магчымасць выбіраць, дзе за ім заставацца, але і справа ідзе і пра транзіт улады таксама. Там шмат аб чым кажуць. Пра спыненне рэпрэсій. Таму што мы бачым, што ідуць паралельныя працэсы. Адніх вызваляюць, а другіх у той жа час садзяць. І гэта не ёсць добра. Мы ўсё, вось гэта, увесь час мы казалі, што трэба спыніць рэпрэсіі ўвогуле і пракраціць людзей сажаць у турму. Таму што, выпускаюць, колькі там, так, і у той жа час столькі, а магчыма і болей, содзяць зноў. І гэта не дае дынамікі пазітыўнай. Як думаеце, што мы можам назваць якраз спыненнем рэпрэсій? Ці можам мы зрабіць такую класіфікацыю ў вашым разуменні? Спыненне рэпрэсій, тут я нічога такога экстраардынарнага не скажу. Гэта калі перастануць садзіць новых людзей, калі будуць спыняць пераследы за 2020 год, мабыць, там акрамя нейкіх ужо такіх вельмі сур'ёзных спраў, гэта можа Лукашенко і не спыніць. Але калі вось взяць класічны палітычны пераслед, калі людзей за думку пераследуюць, то гэтага быць не павінна. За каментары, за лайкі, за гаюн, там, за штосьці вось такое, спыненне вось усяго гэтага у першую чаргу. Гэта будзе ўжо знакам такім. Добра, як думаеце, а ці ў іміграцыі зараз ёсць рэсурсы, каб яшчэ прыняць палітвязняў, якія ўсё ж такі вырашаць выехаць з Беларусі? І ці падтрымліваеце вы гэтае рашэнне? Глядзіце, калі ідуць гэтыя дамовы, то таксама там, я думаю, што і гэтае пытанне ўключана ў тым ліку, таму што што рабіць, як вось калі людзі прыедуць і што. Я думаю, што гэта
закладваецца вось у гэтыя перамовы такая магчымасць. А што наконт таго, што добра ці не, што людзі з'язджаюць, ну я лічу, што добра, таму што экстрэмісцкія спісы яны застаюцца таксама у Беларусі, і чалавек, калі там знаходзіцца, ён не мае магчымасці адкрыць, зрабіць сабе сім-карту для тэлефон, банкаўскія рахункі і шмат чаго іншага, і ён не можа нават даць інтэрв'ю, вось як я вам зараз, таму што і СМІ многія шмат якія лічацца экстрэмісцкімі, і штосьці заблакавана, нават ну, шмат якія СМІ, хартыя заблакавана яшчэ і до 20-го года шмат часу. Вось, таму што ну, чалавек, калі ён палітычна актыўны, ну што яму зараз у Беларусі там рабіць, калі чалавек жыл гэтым, калі ён хоча штосьці зрабіць, ну там ён будзе як на домашнім арышце. Я прапаную пагутарыць пра тое, як геапалітычныя падзеі цяпер уплываюць на расклад у Беларусі. Я разумею, што вы не палітык, але як блогер, можа быць, ваша Так, думка. я палітычны блогер. І так далей. Ну, першае пытанне такое генеральнае, так, агульнага характару. Як думаеце, вось гэтыя падзеі, ці маюць яны нейкае дачыненне да Беларусі, ці ўсё ж такі гэта штосьці, што дзеецца вельмі далеко і вельмі ўскосна ўздзейнічае на беларускую сітуацыю? Падзеі якія? Вайна на Бліжнім Усходзе? Так. Маюць дачыненне абавязкова, таму што гэта вось глобальны маштаб, і гэта, ведаеце што? Вось гэтыя люди, супраць якіх змагаецца там Захад, дыктатары, якіх шмат ужо мы бачылі тое, што вось іх рэжымы падаюць. Гэта і Мадура, якога зараз ужо будуць судзіць. З Мадуры пачаўся гэты год. Таксама і Асад, не так шмат часу прайшло, як яго рэжым паў. І вось зараз узяліся за яшчэ аднаго сябручка нашага Александра Григорыча, гэта Аятала. Аяталу старога забілі, зараз там іншыя аятолы, ну рэжым яшчэ ёсць, але зараз вось ідзе гэтая вайна, яна шмат на што ўплывае. Гэта і кошты на бензін, гэта і розныя эканамічныя абставіны, таму што гэта мае дачыненне да ўсяго, і да харчовай палітыкі, і да транспарту, і там ну шмат да чаго. Таму што расце кошт дызельнага паліва і там бензіна і шмат чаго іншага, і ў прамысловасці гэта ну шмат на што мае ўплыў. Таксама мы бачым, што крыптавалюта прасела за апошнія месяцы, калі прыканцы 25-го года там кастрычнік які-небудзь, яна яшчэ каштавала там штосьці там каля 100 і более тысяч $, то зараз гэта там 60, а крыптавалюта гэта таксама інвестыцыйны рэсурс, у які ўкладалі грошы таксама і Лукашенко, і там іншыя, і гэта золата, і шмат чаго. І у Лукашэнкі такі вось вузкі карыдор, ён дамаўляецца з колам не проста так. Колькі гадоў нічога не адбывалася, а зараз вось ён пачаў размаўляць, пачаў выпускаць людзей, і гэта ад таго, што няма грошай у першую чаргу. Гэта становішча. А як думаеце, ўся гэтая сітуацыя, яна ідзе на карысць беларускага рэжыму ці гуляе супраць яго? Я лічу, што яна супраць яго, супраць усіх рэжымаў, і па першую чаргу супраць нашага, таму што калі казаць пра Расію, то тут усё дваяка, таму што з аднаго бока гэта тое, што рэжым аятол, ён быў такім вось сяброўскім і саюзным да Пуціна, і ён шмат у чым дапамагаў і ў вайне украінскай нават, гэта дроны, шахеды гэтыя і там шмат чаго іншага. З другога боку мы лічым, мы бачым, што вось тут, калі ўзрос кошт паліва, то Пуцін з гэтага зарабляе больш грошай, і гэта яму дапамагае утрымліваць сваю эканоміку вось зараз. А калі казаць пра Лукашэнку, ну нафты ў яго няма, і рэсурсаў такіх вось у яго няма, карысных выкапняў там нейкіх, яму больш складана, і гэта гуляе супраць яго. Ён вымушаны дамаўляцца. А як думаеце, гэта ўся сітуацыя, яна адкладвае яшчэ далей вырашэнне беларускай будучыні, ці гэта могуць быць паралельныя працэсы? Гэта паралельныя працэсы, але я лічу, што фінал гэтага будзе пасля вось тых падзей, якія адбудуцца ў Іране і, магчыма, на Кубе, таму што і на Кубе зараз таксама адбываюцца пратэсты, і рэжым там рушыцца, які доўгі час там утрымліваўся камуністычны. І потым стане пытанне пра Расію, якая таксама зараз вось увязла ў гэтай вайне украінскай, і калі вось пройдзе яшчэ некаторы час, яны там
паварыцца вось у гэтым усім, і мы пабачым вялікі крызіс у Расіі. Як думаеце, а беларускія дэмакратычныя сілы ў іміграцыі ці маглі з гэтага нейкім чынам скарыстацца? Ці можна зрабіць нейкія не ведаю, там, вынікі з гэтай сітуацыі, ці там на штосьці ўплываць? Па-першае, гэта ідэалагічная падтрымка, таму што калі падаюць дыктатарскія рэжымы, гэта вымушае Лукашэнку нават таго ж палохацца і больш аглядацца яго прыхільнікаў на тое, што з імі можа адбыцца таксама тое, што з тым жа Мадурай нават або з Аяталой. І таму гэта надае больш такое ўздзеянне таму, што кажа апазіцыя вось у гэтых справах. І нават мы бачым, што міжнародны крымінальны суд супраць Лукашэнкі зараз заводзіць справу, і калі вось гэта ўсё адбываецца, а апазіцыянеры будуць казаць, што глядзіце, вы робіце злачынствы і за вами прыйдуць, вам прыйдзецца адказаць за ўсё. І калі вось гэта адбываецца, то калі раней яны пасміхаліся над гэтым і казалі, да какое, ды што вы там зробіце, то зараз яны бачаць, што спачатку там Асад, потом Мадура, потом Аятала, а хто будзе наступным? Ці не анілі?